Тебе, Езу милый, каб и душу Тебе присвятить, и не быть все житье боязливым. Ты мой Пан, Езу Христе, Ты дорога и правда, и вечное житье. Ты дорога и правда, и вечное житье. Научи меня, Божа, примать Твою милосердную волю и николи не нарекать на свою шматпрацовную долю. Ты мой Пан, Езу Христе, Ты дорога и правда, и вечное житье. Ты дорога и правда, и вечное житье. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие, в литургии сегодня вспоминаем святую Схолястику, панну, сестру святого Бенедикта, яка присвятила своє життя подобній дорозі, як і її брат, була вірна Христу у виконанні обов'язків покликання законного, так само, можна сказати, заклала відповідну частку бенедиктинської сім'ї, жіночий кляштар, який знаходився побач з славутим кляштором Монте-Кассіно. Про заступництво святої Схолястики будемо сьогодні узносити наші просьби і молитви до Пана Бога. Я эту святую мшу целебрую у інтенції святой пам'яті померлих Зофії Вітальда Бобан і усіх померлих сім'ї Бобан, просячи аб тым, каб Пан Бог дараваў грахі, правіны, людскую слабасць гэтым памерлым і дазволіў ім цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсямагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, в день успомину святой Схолястики Панны, покорно Тебе просим, каб мы, беручи з яе приклад, ада на Тебе служили, и так досягнули счастья пробывать у Твоей любови, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого,
Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання першої книги Валадарства. У тыя дні Саламон стаў перад ахвярнікам пана, перад усім сходам Ізраэля, узняў рукі да неба і сказаў: «Пане, Божа Ізраэля, няма такога Бога, як Ты, ні ўверсе ў нябёсах, ні ўнізе на зямлі. Ты захоўваеш запавет і міласэрнасць да слугаў Тваіх, якія ходзяць перад Табою усім сваім сэрцам. Ці ж сапраўды Бог будзе жыць на зямлі, бо калі нябёсы і неба нябёсаў не могуць змясціць Цябе, тым больш гэты дом, які я пабудаваў Табе. Але паглядзі, Пане мой Божа, на малітву слугі Твайго і на яго просьбу. Пачуй крык і малітву, якою слуга Твой моліць Цябе сёння. Няхай уначы і ўдзень вочы Твае глядзяць на гэтую святыню і на гэтае месца, пра якое Ты сказаў: «Маё імя будзе там», каб пачуць малітву, якою будзе маліцца слуга Твой на гэтым месцы. Пачуй просьбу слугі Твайго і народу Твайго, Ізраэля, калі яны будуць маліцца на гэтым месцы. Ты слухай на месцы Твайго прабывання ў нябёсах, пачуй і прабач». Гэта Слово Божие. Милые шатры Твои, Пане могутя, милые шатры Твои, Пане могутя, знемогая им кнется душа моя у дворы Пана. Сердце мое и тело радостно кличуть до Бога живого. Милые шатры Твои, Пане могутя, на вотвіра без находить собі дома ластовка собі гнездо, де кладе своих птушанят, каля алтаров Твоих, Пане могутя, король мой и мой Боже. Милые шатры Твои, Пане могутя, счастливые, кто живе у доме Твоим, яны вечно спевают Тебе. Божа наша оборона, погляди, погляди на твар помазанника Твоего. Милые шатры Твои, Пане могутя, бо один день на Твоих дядинцах лепший за 1000 інших. Лепш буду стоять на порозе дому моего Бога, чим жить у шатрах грешников. Милые шатры Твои, Пане могутя. Аллилуйя,
положа мое сердце до Твоих свечанял, и дай мне закон Твой. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim, Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. chwała Tobie, Panie. У той час сышліся разам да Езуса фарысеі некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Іерусаліма. І ўбачылі, што некаторыя вучні яго елі хлеб нячыстымі, гэта значыць неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе юдэі, трымаючыся традыцыі старэйшых, не ядуць, пакуль не памыюць старанна рук. І, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. І яшчэ шмат таго, чаго прынята трымацца, абмыццё кубкаў, ізбаноў, місаў і лавак. Тады пытаюцца яго фарысеі і кніжнікі: чаму вучні твае не трымаюцца традыцыі старэйшых, але ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрца іх далёка ад мяне. Але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запаведзяў, бо вы пакінулі запаведь Божую і трымаецеся чалавечай традыцыі. І сказаў ім: вы умела адхіляеце Божую запаведь, каб захапаць сваю традыцыю. Бо Майсей сказаў: шануй бацьку свайго і маці сваю. І хто засловіць бацьку ці маці, няхай памрэ смерцю. А вы гаворыце: калі чалавек скажа бацьку ці маці корбана, гэта значыць дарам, ахвярным ёсць тое, чым я мог бы дапамагчы, то ўжо не дазваляеце яму зрабіць штосьці для бацькі ці маці. Вы адхіляеце Божае Слово вашай традыцыі, якую перадалі, і робіце шмат чаго падобнага да гэтага. Гэта Слово Пана. Хвала Тобі, Христе. В сённяшнім Євангелі ми чуємо менавіта, як Єзус, можна сказати, критикує традицію фарисеїв, кніжників, якія з незадавальненнем глядять на його вучняў, бо тыя елі хлеб нечыстымі, гэта значыць рытуальна неабмытымі рукамі. Єзус Христос паказвае, што ёсць традыцыя, а ёсць сама істота гэтай веры. Сама істота даверу Бога. І можа быць такая сітуацыя ў жыцці чалавека, што традыцыя добрая, найпрыгажэйшая, можа расходзіцца з верай. І традыцыя не з'яўляецца самой верай. Мои дарагія, і мы павінны пра гэта вельмі добра памятаць. Я не раз кажу, што наше выхаванне ў традыцыі, оно для нас з'яўляецца такім момантам вельмі небяспечным. Вельмі небяспечным, таму што яно дае нам такую пэўную магчымасць схавацца за гэтую традыцыю. Яно дае нам магчымасць як бы быць такім, чуць сябе бяспечным хрысціянінам, католікам. І фактычна можна пражыць усё жыццё і быць традыцыйна веруючым, але, на жаль, не стаць сапраўды веруючым. Не дакрануцца да той істоты, чым з'яўляецца хрысціянства. Не дакрануцца да сапраўдных рэчаў, пра якіх гаворыць Бог. Не дакрануцца да Божай любові, якую ён абвяшчае самім сабой. Можна быць практыкуючым, традыцыйна веруючым, злым, агрэсіўным, незадаволеным чалавекам усё жыццё. Мои дарагія,
Ці традыцыя з'яўляецца чымсьці дрэнным? Не. Але яна з'яўляецца добрым толькі тады, калі яна нешта значыць. Калі тыя дзеянні рытуальныя ці якіясьці звязаныя менавіта з нашай верай, якія мы чынім, калі яны з'яўляюцца адлюстраваннем нашага жыцця. Не ведаю, можна прывесці шмат прыкладаў. Што тут у нас бліжэй? Пепельная серада, праўда? Можна 100 разоў накладаць пепел на галаву, але так і не сабрацца папасціць. Сімвал? Ну так. І прыкладаў можа быць таксама вельмі шмат. Такіх з нашага жыцця. Можна есці куцю перад Божым нараджэннем і быць вельмі далёка ад гэтага Божага нараджэння. Можна нават больш яйка пафарбаваць і занесці ў касцёл пасвенціць на Вялікдзень. І пры гэтым не дакрануцца таямніцы ўваскрашэння Хрыста ані на грам. Традыцыя яна вельмі добрая і прыгожая, калі яна адлюстроўвае нашае жыццё. Калі яна насамрэч не толькі ў сімвалічны спосаб, але практычна дапамагае нам перамяняць нашае жыццё. Дапамагае нам будаваць нашае жыццё паводле Божага права і Божых наказаў. Тады яна, напэўна, будзе вартая, і яна будзе несці духоўны рост у нашае жыццё. Таму вельмі важна заўсёды пытаць, калі мы робім нейкія рэлігійныя дзеянні, навошта? Ці можа так аказацца, што мы не будзем ведаць навошта? Напрыклад, навошта мы хадзілі, свенцілі грамнічныя свечкі? Навошта? О, яшчэ лепшы прыклад маю. Навошта мы свенцілі хлеб на святую Агату? Тут натоўп людзей быў больш, чым у нядзелю, хіба што. Навошта? Можа так аказацца, што мы не ведаем навошта. І тады гэта той добры пункт выйсця для таго, каб знайсці адказ на гэта пытанне. Каб пачаць пазнаваць сваю веру. Адкрываць змест гэтай веры. Не толькі рытуальныя дзеянні, не толькі традыцыю. Я часам так, можа недобра, але называю часам гэта такім рэлігійным фальклорам. Але менавіта шукаць, што гэта, навошта, што гэта азначае, чаму людзі так, а не іначай зрабілі. Можа, самае простае, чаму менавіта хлеб свенцім на святую Агату. Мае дарагія, якіясьці такія думкі сённяшняга Евангелія. Няхай гэтыя думкі, можа, дапамогуць нам таксама застанавіцца над нашым перажываннем веры. Быць можа, яны дапамогуць нам таксама зрабіць той першы крок пошуку і адкрыцця менавіта той сапраўднай істоты нашай хрысціянскай веры. Таго, чаго прагнуў ад нас, прагне ад нас Бог. Няхай тая традыцыя, якую перажываем, будзе нам дапамогай, а не тым, што аддзяляе нас ад Пана Бога. Амен. У дзень успаміну святой схалястыкі скіруем нашыя пакорныя просьбы да Айца Нябеснага.
Молімся за святы касцёл, каб яго падтрымлівалі малітвы і аскеза кантэмпляцыйных законаў. Цябе просім. Молімся за сясцёр законных, каб яны былі сімвалам пабожнасці і духоўнай чысціні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб яна кіравалася ў жыцці любоўю да Бога і чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў згодзе і ўзаемнай пашане. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых у гэтай святой імшы, асаблівы спосаб за памерлую Зофію Вітальда Бопан, а таксама за ўсіх памерлых з гэтай сям'і, каб добры Бог дазволіў ім ачышчаным праз эўхарыстычную ахвяру вайсці ў валадарства збаўленых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, каб прыклад святой схалястыкі дапамагаў нам любіць Бога больш за ўсё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты выслухоўваеш просьбы тых, хто Цябе любіць. Прымі нашыя малітвы і падтрымай нас Тваёй ласкай. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Ty najwyższej sławy godzien, Panie, nie moje mierzą moc Twoja i mudrość, i прославлять Тебе я прагну, Божа, хоть сам не в себе и грех, и слабость. Ты наполняешь радостью и счастьем тех, кто Тебе вславляе несмяротным. Ты нас створил, каб до себе приблизить, бо все добро земли перевышаешь. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Усемогутний Боже, прийми, просим, збавенные дары, якія мы приносим Табе за увесь костел Твой. Няхай ласка гэтай ахвяры і заступніцтва святой схалястыкі захаваюць нас ад спакусаў граху і дапамогуць нам стаць удзельнікамі хвалы святых у небе. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У святых, якія прысвяцілі сябе Хрысту дзеля нябеснага валадарства, мы праслаўляем Твой цудоўны провід. Ты заклікаеш слабога чалавека да першапачатковай святасці і дазваляеш спазнаваць дары, якія нам дасі ў будучым свеце. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю
нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі у надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Атрымалі мы Духа Святого, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, валадарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Твоей, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. І з Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе
свету, змилуйся над нами, баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, а дары нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Знаку хлеба Пан приходить з неба, укрытый без світи, правдивый Бог. Стаўся тут тихим, Пан хвалы великой, укленчим жа покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Укленчим жа покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Иисус приходить, счастье нам приносить, дык пойдем и знойдем крыницу ласк Бога живого, з алтара святого, укленчим жа покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Укленчим жа покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Яго. Молитва з вуснов моих льется, у души моей Бог живе. Придите, люди, славляймо Пана, песню подяки заспяваем, и пред Яго обличам спев прославлення хай гучить. Молимся. Пане наш Боже, про заступництво святой схолястики, выслухай наши просьбы. И учини, каб дух мудрости, який ми черпаем з найсвятейшого сакраменту, навчив нас жить у сапраўднай братерстві. Праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у спокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое.
прославлять имя Твое святое. Маєш для мене плани дивные, мой Ойче, Боже мой. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами,